Лукашенко назваў пытанне коштаў пытаннем справядлівасці, а таксама стратэгічным, палітычным і маральным. Маўляў, ніякі гэта не папулізм перад электаральнай кампаніяй. На нарадзе ў пытаннях удасканалення цэнаўтварэння ён таксама запатрабаваў ад Савету міністраў зменшыць кошт гародніны ў міжсезоння. Развязаць праблему з вырошчваннем уласнай агародніны круглы год Лукашенко доручаў яшчэ ўвесну. Сярод іншага прапаноўваў пабудаваць больш цяпліцаў. Урад жа пастанавіў засяродзіцца на падсвечванні існых. У параўнанні з мінулым годам цэны на агуркі знізіліся на 16,5%, але сезонны рост коштаў захаваўся. У параўнанні з сёлетнім лістападам агуркі падаражэлі на 60%. Зніжэнне коштаў гародніны Лукашенко назваў першым крокам і загадаў павялічваць вытворчасць. Увогуле ж, з 1 студзеня, паводле ягонага загаду, у Беларусі повинна быть выразная, зразумелая система регулирования ценов. Цель одна, о чем я предупреждал правительством. Никакие производители, бизнесмены и прочий люд, и торговые, и прочее, кто занимается услугами, не должны бегать в март министерства или в правительство. Они не должны туда бегать, согласовывать цены. Свою моцную сіпатасць Лукашенко патлумачыў адсутнасцю голасу. А тэлеграм-канал Пул Первого, блізкі да дыктатара, нават анансаваў, што паседжанне пра цэны будзе весціся шэптам. Вось такі каментар я прачытаў у сеціве перад нашым эфірам. Што за навіна? Голас гэтага людажэра. Ён яму неяк перашкаджае катаваць беларусаў. І сапраўды, здавалася б, не варта, можа, звяртаць увагу на гэты голас, але людзі маюць свае надзеі, свае чаканні. Чаго ж чакаць эканоміцы пасля чарговых заяваў узурпатара? Мы запытаем у эканаміста Віталія Алейніка, які зараз далучаецца до нашага эфіру. Вітаю вас. Добрый вечер, спадар Вітаўт. Добрый вечер усім гледачам. Ведаеце, выбачаюся загадзя, апошнім часам, калі мы аналізуем эканоміку ў рэгіёне, нешта галава патрэсваецца, не ведаю, адкуль вось гэты беларускі трэмор бярэцца. Спадзяемся, што таксама і наш эфір пройдзе ўсё ж такі спакойна. Спадар Віта, калі кажам менавіта пра гэтыя заявы, ну нічога, падаецца, новага няма. Я вось памятаю, што і сёлета, і ў мінулыя гады Лукашенко ўвесь час казаў пра тое, што вось трэба жорстка, нават жестачайша кантраляваць гэтыя цэны. Ці нешта ўвогуле зменіцца пасля гэтай нарады? Ведаеце, в умовах такого маніпулявання статыстыкай у Беларусі праблема інфляцыі, росту цэнаў, яна мае такі сапраўды комплексны і шматфактарны, я б сказаў, нават характар. І давайте, канешне, паспрабуем, напэўна, зразумець асноўныя чыннікі, якія вось палягаюць у гэтай плыні. Чаму менавіта вось гэтае пытанне інфляцыі, росту цэнаў узнікла зараз, напрыканцы году, калі, здавалася б, статыстычныя органы рапартуюць лічбы, якія кажуць аб цалкам стрыманым інфляцыйным фоне. І тут варта менавіта звярнуць увагу на слова «афіцыйныя». Бо зразумела, што ва ўмовах штучнага рэгулявання цэнаў такія дадзеныя могуць быць не больш якаснымі за прапагандысцкую, я б сказаў, нават гумку. Пры гэтым варта звярнуць увагу на тое, што некалькі дзён таму мы даведаліся, што адзін з асноўных тэхнічных механізмаў вось такого стрымлівання цэнаў, гэта пастанова нумар 380 ад 22 года, пра якую мы з вами размаўлялі 10 месяц таму ў эфіры Белсата, яна сваю моц страціла і працягнутая не будзе. Іншымі словамі, тая амартызацыя, якую маглі не ўлічваць згодна з гэтай прапановай, яна павінна будзе быць улічаная ў наступным годзе, і гэта будзе адлюстравана і ў коштах на тавары, а у сваю чаргу гэта даб'ецца і на цэнах. Таму, ведаеце, тут трэба таксама адзначыць, што вось такая вось палітыка стрымлівання цэнаў за кошт вось такой амартызацыі, ахвяравання мадэрнізацыйнымі адлічэннямі, яна сёння вядзе фактычна вось тыя асноўныя сродкі беларускай вытворчасці на убой. Мы бачым, што такі падыход у кароткатэрміновай перспектыве, ён можа мець свой плён, але пры ўсім пры гэтым ён закладвае фактычна бомбу пад доўгатэрміновым развіццём усёй эканомікі. Сапраўды, гэта было нават, спадар Віталь, бачна сёлета, калі крамы вымушаны былі штучна паніжаць цэны, у выніку некаторыя крамы проста больш не існуюць у Беларусі, як, напрыклад, сетка Віталюра, якая мела праблемы. Вось мы маем яшчэ адно меркаванне пра нараду узурпатара.
якая можа сведчыць, што сістэма, якая мела працаваць ужо год, дагэтуль не працуе, мяркуе так Александр Кнырович, і адзначае, што розніца паміж прагназаванай міжнароднымі структурамі інфляцыі і той, што паказваюць афіцыйныя ўлады, ўсяго 2,5%. Давайте паслухаем меркаванне і вернемся да размовы. За гэтые 2,5% мы заплатили криминальными справами и заплатили тем, что у нас у банкрутстве Буслик, тем, что Евроопт стратил некалькі сот миллионов, и тем, что Виталюр амаль припынил свою деятельность як крамы Виталюра. Менавіта ў гэтым вынікі гэтага рэгулявання. І тое, што Лукашенко зараз вот так зноў арэ на сваіх падначальных гаворыць аб тым, што сістэма не працуе. Такую сістэму стварыць немагчыма, бо жыццё, у тым ліку і жыццё прадпрымальніцкае, значна шырэйшае, значна большае, чым тое, што існуе ў галаве ў чыноўнікаў усе выпадкі. Мы бачым, як яны кожны месяц нешта рэгулююць, кожны месяц нешта новае пішуць. Гэта сістэма немагчыма была і ў Савецкім Саюзе, яна прывяла да дэфіцытаў, яна немагчыма і ў Беларусі. І вось наконт дэфіцыту. Спадар Віталь, ведаем, што ў Расіі, якая побач, суседка Беларусі, на жаль, і рынкі спалучаныя, там ёсць цяпер дэфіцыт, напрыклад, яек. Таксама сёння расійскае выданне «Камерсант» паведаміла пра тое, што з новага года кошты на харчы ў Расіі могуць падняцца адразу рэзка, ледзьве не на 20%. У сувязі з гэтым пытанне, ці прадпрыемствы ў Беларусі таксама не павязуць усю сваю прадукцыю на ўсход, бо палічаць, што вось можна зарабіць, калі цэны ў Беларусі рэгулююцца, а ў Расіі не так моцна, і ці гэта не прывядзе ў сваю чаргу да дэфіцыту на нашых паліцах? З аднаго боку, конечно, вы маеце рацыю з таго пункту гледжання, што, канешне, могуць беларускія вытворцы спрабаваць нешта там вывесці на ўсход, але я глядзеў гэта на трошкі пад іншым вуглом. Я бачу, першае, конечно, я хацеў б дадаць да слова спадара Кныровіча, што мы маем таксама востраў Чысціні, апроч усіх гэтых кампаній, якія былі названы, Бусліка і Виталюра. Там таксама эта праблема звязаная з пастановай па абмежаванні цэну. Што тычыцца расійскага чынніка, вяртаючыся да гэтай тэмы, то, канешне, інфляцыйны ціск застаецца вельмі актуальным для Беларусі. Могуць павесці гэты тавары спрабаваць з Беларусі, але, зразумела, адразу паставяць заслону. Што гэта можа выклікаць пад іншым вуглом? Мы бачым, што фактычна сапраўды ў Расіі адбываецца так званае раз'якараванне, раскарэляцыя інфляцыйных чаканняў насельніцтва і той фактычнай інфляцыі, якую фіксуе Росстат. Такія буйныя прадпрыемствы, напрыклад, як той жа КамАЗ, яны фактычна не могуць выходзіць на рынок і размяшчаць свае аблігацыі з прыбытковасцю 16%. Нават банк ВТБ не хоча купляць аблігацыі дзяржаўнай пазыкі ОФЗ па бягучай прыбытковасці. І зразумела, што інфляцыю Расіі яшчэ будзе нарошчвацца. Мы бачым, што яе імкнуцца стрымліваць манетарнымі метадамі. На мінулым тыдні стаўка рэфінансавання была ўзнятая на 17%. І, канешне, што яднае, як вы трапна заўважылі, вось дыктатар у рэгіёне, это вось тая праблема з яйкамі. Раней мы бачылі, што ў Расіі, напрыклад, прадавалі десяткі, потым сталі девяткі, зараз кажуць, што ўжо прадаюць і па аднаму яйку могуць прадаваць. Там, ведаеце, з аднаго боку могуць з Беларусі спрабаваць вывозіць нейкую прадукцыю, але з іншага боку можна чакаць, што тая інфляцыя, якая зараз назіраецца ў Расіі, якая яшчэ цалкам не знайшло свайго адлюстравання ў цэнах, яна можа стацца чыннікам для падвышэння і цэнаў, і коштаў і Беларусі. І я б так нават сказаў, ведаеце, што якія б вось такія крутыя яйкі у дыктатараў не былі, яны ў пэўны момант могуць ператварыцца, ведаеце, у вельмі іншае рэчыва, якое, бачыце, яны нават яшчэ стрымалася, але калі вось так, то такія яйкі могуць ператварыцца ў іншае агрэгатнае становішча, якое, і гэта можа быць толькі справа часу. Таму на гэтым можна, пэўна, чакаць ось такіх і падзеяў. Напэўна, на гэтым мы паставім кропку. Спадар Віталь, дзякую вялікі за ваш каментар. Таксама было цікава паглядзець на гэты перформанс. Віталь Алейнік, эканаміст, быў з намі на сувязі.